Іван Шамякін. Урывак з апавядання абраза. Цяжка было адной беднай Вользе з дзіцём. Бацькі таго няшчаснага і след прастыў. Ды ў яе гонар не дазваляў яго шукаць. Нямала яна наглыталася горкіх слёз. І абраза за растаптанае каханне душыла. І людзей было сорамна. Усё адно, хоць і няма тваёй віны, а адчуваеш сябе нібы вінаватай. Адным словам, не вытрымала наша Вольга. Прывезла яна сына да маці сваёй, пакінула на яе рукі, а сама завербавалася на іншую працу, на Урал, каб далей ад знаёмых. Не думайце, што яна не любіла свайго Віці, не. Я ж ведаю. Колькі раз яна не магла заснуць і слязьмі залівала падушку. Пісьма штодзень ад яе ляцелі. Большую частку заробку на сына пасылала. Часам сама не даядала. Аднак так старалася па розных прычынах, што за 4 гады яна ні разу не прыехала дамоў. Нарэшце вярнулася. Выйшла яна з аўтобуса. Каля нашай вёскі шаша праходзіць. Бачыць, маці стаіць. А са старой вярбы спрытна сыскочыў хлапчук. Вольга адразу не зразумела, што гэта быў яе сын. Занадта вялікім ён здаўся ёй на свае цэлых 5 год. Яна ж яго ўвесь час такім маленькім уяўляла. Паглядзеў ён на бабулю і адразу кінуўся да Вольгі. Ды такім радасным голасам закрычаў. Ну проста немаведама. Якое шчасце гэта для яго было. Мама! Мамачка! Кинула Вольга свои покупки, подхопила сына на руки, притулила до грудей, на увесь свет забылася, на мать родную, что сбоку стояла и плакала. Хіба можна было параўнаць тую любоў, якой яна любила сына раней, і цяпер, што яна адчула? Ой, не! Усё ў яе душы перавярнулася. Калі, можа, раней там агеньчык гарэў, дык цяпер там полымя зашугала. А Віця лашчыцца і смяецца ад радасці. Ой, мамачка, кажа, як добра, што ты прыехала. А то ва ўсіх мамы ёсць, а ў мяне няма. Цяпер і ў мяне мама будзе.